спытаць свае эмоцыі прыехаў у Менск. Прывітанне даражэнькія, сёння я вам растлумачу, як я з'ездзіў у Беларусь у Менск на Фактар Бай. На кастынгу ў Фактара Бай я ўжо другі раз, таму што першы раз гэта было ў Гомелі у прошлым годзе. Нежна, скоро ночка пройшла, як по горце дала я, не приказавшая любовь и погиб. Але зараз спытаць свае эмоцыі прыехаў у Менск. Не ведаю, прайду, не прайду. Яны мяне нават не спыталі спець песню па-беларуску, я спяваў толькі па-руску. Другіх людзей пыталі спець і 3 песні, і 6 песень. Мяне толькі спыталі адну. Таму нічога я не паказаў, акрамя адной песні на рускай мове, песня «Драмы больше». Драмы больше нет, нету обид. Размаўляў я, канешне, па-руску, таму што па-беларуску ніхто не ведае, там мы і ў Беларусі былі. Але прыйшлося размаўляць па-расейску. Вось такія справы. Чакаем, што будзе ў жніўні. Будзем марыць, што я прайду далей. Мала адсоткаў, што гэта будзе так. Але чакаем. Вось такія справы.